Вітаю, гэта Тимофей і 60-й выпуск подкаста праз космас з аглядам навін мінулых тыдняў. У гэтым выпуску пра Voyager 1, які нарэшце патэлефанаваў дадому, пра самую масіўную чорную дзірку Млечнага шляху, адказ на пытанне, як Плутон атрымаў сваё знакамітае сэрца, пра новы сонечны ветразь НАСА, пра статыстыку і будучыню падкаста ды іншым. Voyager 1 нарэшце патэлефанаваў дадому пасля 5 месяцаў адсутнасці сувязі. У суботу 20 сакавіка Voyager 1 упершыню за 5 месяцаў апавясціў наземную службу аб стане свайго здароўя. Хоць касмічны карабель да гэтага часу не адпраўляе дакладныя навуковыя дадзеныя на зямлю, зараз ён вяртае карысную інфармацыю аб спраўнасці і працоўным стане сваіх бартавых інжынерных сістэм. 14 лістапада 2023 года састарэлы касмічны карабель пачаў адпраўляць на зямлю нешта накшталт трызнення. Мяркуючы па ўсім, ён атрымліваў каманды з зямлі і працаваў нармальна. Ён проста не вяртаў ніякіх карысных навуковых і інжынерных звестак. Інжынеры каманды пачалі дыягнастычнае тэсціраванне, каб высветліць, ці працуе бартавы камп'ютар касмічнага карабля. Яны таксама хацелі ведаць, ці ёсць яшчэ нейкія праблемы. Урэшце рэшт, не дзіўна, што ў Voyager 1 узніклі праблемы. І гэта не першы раз, калі Voyager 1 адпраўляе зваротна пашкоджаныя дадзеныя. Ён падарожнічае па космасе з моманту свайго запуску ў 1977 годзе. У цяперашні час касмічны карабель імчыцца з сонечнай сістэмы ў міжзоркавую прастору. Сістэмы касмічнага карабля ў канчатковым выніку выйдуць са строю з-за ўзросту і адсутнасці магутнасці. Але даследчыкі заўсёды спадзяюцца, што сістэмы прапрацуюць як мага даўжэй. Гэта таму, што Voyager 1 даследуе нязведаныя вобласці космасу. Падчас дыягнастычных выпрабаванняў інжынерная група лабараторыі рэактыўнага руху НАСА выявіла, што ў падсістэме палётных дадзеных узнікла праблема. У канвееры апрацоўкі дадзеных касмічнага карабля гэтая сістэма прымае інфармацыю ад інструментаў і адпраўляе ў падарожжа назад на зямлю. Аказваецца, у падсістэме палётных дадзеных невялікая праблема з памяццю. Каля 3% памяці пашкоджана з-за адмовы аднаго чыпа. І гэтага дастаткова, каб камп'ютар не мог выконваць сваю звычайную працу па апакаванні навуковых і інжынерных дадзеных. На жаль, інжынеры не могуць замяніць чып. Рамонт немагчымы, таму тэхнічная група распрацавала абыходны шлях. Як жа інжынерам атрымалася пераадолець 24 мільярды кіламетраў космасу, каб аднавіць сувязь з Voyager'ом? Яны засяродзіліся на адной частцы камп'ютара. З-за чыпа, які перастаў працаваць, камп'ютар не можа выконваць сваю працу. Такім чынам яны прыдумалі спосаб падзяліць код на раздзелы і захаваць іх у розных месцах падсістэмы палётных дадзеных. Затым ім прыйшлося прымусіць секцыі працаваць разам, каб выконваць сваю першапачатковую працу. І гэта спрацавала. Таму што 20 красавіка яны атрымалі адказ ад касмічнага карабля з дакладнымі і зразумелымі дадзенымі. Цяпер ім проста трэба зрабіць тое ж самае з іншымі фрагментамі кода, каб касмічны карабель мог адпраўляць назад іх інжынерныя, так і навуковыя дадзеныя. На дадзены момант навуковыя і інжынерныя групы могуць праверыць працаздольнасць касмічнага карабля і яго сістэм. Як толькі яны перамесцяць астатнія фрагменты кода і праверыць іх пасля, яны змогуць зноў пачаць атрымліваць навуковыя дадзеныя. І гэта можа заняць некалькі тыдняў. Яны маюць зносіны з касмічным караблём, змешчаным на адлегласці 22,5 светлавых гадзін ад нас. Таму працяглая дыягнастычная гутарка з Voyager'ом зойме некаторы час. Але гэта не адзіная праблема, з якой інжынерам прыйшлося нядаўна сутыкнуцца пры працы з Voyager'ом 1. Летась у кастрычніку яны працавалі над вырашэннем праблемы з палівам, якое ўплывае на рухавікі. Voyager 1 быў запушчаны па траекторыі аблёту планет 5 верасня 1977 года. Ён праляцеў міма Юпітера ў сакавіку 1979 года і Сатурна ў лістападзе 1980 года.
Затым місія перарасла ў працяглы перыяд даследавання і выйшла з геліяпаўзы ў 2012 годзе. Цяпер ён даследуе міжзоркавае асяроддзе, але яшчэ не перасёк воблака Оорта, самую далёкую частку сонечнай сістэмы. Некалькі навуковых інструментаў Voyager 1 ужо адключаны. У бліжэйшай будучыні будзе адключана больш прыбораў. Недзе ў наступным дзесяцігоддзі касмічнаму караблю не хопіць магутнасці для падтрымання працы, і менавіта тады мы нарэшце страцім кантакт з Voyager 1. Верагодна, гэта адбудзецца да сярэдзіны 2030-х гадоў, і да таго часу Voyager 1 будзе ў строі каля 55 гадоў. Разам са сваім блізнюком Voyager 2 гэты касмічны карабель адкрыў шлях для даследавання знешняй часткі сонечнай сістэмы і міжзоркавай прасторы. Яны прадоўжаць шлях да зорак, і іх апошняя місія стане візітнай карткай для ўсіх цывілізацый, якія могуць знайсці іх у далёкай будучыні. Самая масіўная чорная дзірка млечнага шляху знаходзіцца ўсяго ў 2000 светлавых гадах ад нас. Астраномы выявілі самую вялікую чорную дзірку зорнай масы ў млечным шляху. Маючы 33 сонечныя масы, яна падзвінула папярэдняга рэкардсмена Лебедзя X1, маса якога складае ўсяго 21 сонечную масу. Большасць чорных дзірак зорнай масы маюць масу каля 10 сонечных, што робіць новую чорную дзірку пад назвай Gaia BH3 сапраўдным гігантам. Іншы від чорных дзірак, звышмасіўныя чорныя дзіркі, працягваюць большую частку нашай увагі да чорных дзірак. Гэтыя гіганты могуць мець мільярды сонечных мас і аказваць вялікі ўплыў на бацькаўскія галактыкі. Але дзіркі зорнай масы – гэта іншая справа. У адрозненні ад звышмасіўных чорных дзірак, якія становяцца масіўнымі ў выніку зліцця з іншымі чорнымі дзіркамі, зорныя чорныя дзіркі ўзнікаюць у выніку выбуху масіўных зорак у выглядзе звышновых. Звышмасіўныя чорныя дзіркі заўсёды знаходзяцца ў цэнтры масіўнай галактыкі, але зорныя чорныя дзіркі могуць хавацца дзе заўгодна. Гэтая чорная дзірка Gaia BH3 характэрна сваёй масай. Даследчыкі ўжо выяўлялі зорныя чорныя дзіркі з падобнымі масамі, але заўсёды ў іншых галактыках. Памер збівае з панталыку, але астрафізікі высветлілі, як яны маглі стаць такімі масіўнымі. Яны маглі ўзнікнуць у выніку калапсу бедных металамі зорак. Гэтыя зоркі амаль цалкам складаюцца з вадароду і гелія. Навукоўцы лічаць, што гэтыя зоркі губляюць менш масы за час тэрмаядзернага сінтэзу, чым іншыя зоркі. Яны захоўваюць вялікую масу, таму калапсуюць у больш масіўныя чорныя дзіркі. Зразумела, што гэтая ідэя заснавана на тэорыі, прамых доказаў няма. Gaia BH3 знаходзіцца ўсяго ў 2000 светлавых гадах ад нас, і астраномы будуць працягваць вывучэнне. Яркая велічыня сістэмы і яе адносна невялікая адлегласць робяць яе лёгкай мэтай для далейшых назіранняў і дэталёвага аналізу з боку астранамічнай супольнасці. Як Плутон атрымаў сваё сэрца? У вучоных ёсць адказ на гэта пытанне. Самая вядомая асаблівасць Плутона – яго сэрца, адносна яркая вобласць у форме валянцінкі, вядомая як вобласць Томба. Як з'явілася гэтае сэрца, з'яўляецца адной з самых глыбокіх загадак карлікавай планеты, але зараз вучоныя кажуць, што яны прыдумалі найболей верагодны сцэнарый, які прадугледжвае першаснае сутыкненне з планетарным целам, шырыня якога складае крыху больш за 600 кіламетраў. Астраномы з Бернскага універсітэта ў Швейцарыі і універсітэта Арызоны зрабілі камп'ютарнае мадэляванне, якое дало дынамічныя вынікі, аналагічныя тым, якія назіраліся ў дадзеных зонда NASA «Новыя гарызонты». Яны зрабілі набор сімуляцый, якія амаль цалкам супадаюць, але таксама супярэчаць папярэднім здагадкам аб тым, што Плутон тоіць у сабе глыбокі падземны акіян. Даследаванне засяроджана на заходняй палове сэрца, кроплепадобнай вобласці шырынёй прыкладна 1600 кіламетраў пад назвай спутнік Планітія. Гэты рэгіён утрымоўвае мноства льдоў і знаходзіцца прыкладна на 4 кіламетры ніжэй па вышыні, чым астатняя частка Плутона. Гэта відавочны вынік вялізнага ўздзеяння.
Хоць пераважная частка паверхні Плутона складаецца з метанавага лёду і падобных матэрыялаў, планеце пераважна запоўнена азотным лёдам, які хутчэй за ўсё хутка назапасіўся пасля ўдару з-за меншай вышыні. Усходняя палова сэрца пакрытая такім жа, але значна больш тонкім пластом азотнага лёду. Паходжанне гэтай частцы рэгіёну да гэтага часа незразумела. Навукоўцы правялі шырокі спектр камп'ютарных сімуляцый старажытнага ўдару. Гэтыя сімуляцыі адлюстроўвалі дыяпазон памераў і складаў цела, якое магло сутыкнуцца з Плутонам з рознымі хуткасцямі і пад рознымі кутамі. Лепш за ўсё для формы спутнік Планетія падышоў аб'ект шырынёй 640 км, які складаецца на 15% з камня, які набліжаўся пад кутом 30 градусаў і ўрэзаўся ў Плутон на адносна нізкай хуткасці. Мяркуючы па гэтых параметрах, аб'ект прабіў бы паверхню. Атрыманая форма не падобна на тыповы ўдар. Замест гэтага месца ўдара будзе выглядаць як яркая ледзяная кропля. Ядро Плутона настолькі халоднае, што пароды засталіся вельмі цвёрдымі і не расплавіліся, нягледзячы на жар удару. А дзякуючы куту удару і малой хуткасці ядро ударніка не пагрузілася ў ядро Плутона, а засталося непашкоджаным як знак. Папярэднія сцэнары паходжання спутнік Планетія грунтаваліся на наяўнасці глыбокага акіяна пад паверхняй Плутона. Але навукоўцы, якія стаяць за нядаўна апублікаваным даследаваннем, выявілі, што найлепшае супадзенне ў іх мадуляванні мяркуе наяўнасць акіяна на глыбіні не больш за 48 кіламетраў. Даследчыкі кажуць, што працягнуць сваю працу па мадэляванні геалагічнай гісторыі Плутона і таму, як гэтыя мадэлі могуць быць дастасаваныя да іншых аб'ектаў пояса Койпера. Тым часам касмічны карабель НАСА «Новыя гарызонты» працягвае сваё падарожжа праз далёкія куткі сонечнай сістэмы, амаль праз 9 гадоў пасля пралёту над Плутонам. Навукоўцы місіі нядаўна паведамілі аб выяўленні больш высокіх, чым чакалася, узроўняў міжпланетнага пылу, што дазваляе меркаваць, што ў поясе Койпера можа быць больш, чым яны думалі. Яны спадзяюцца выявіць яшчэ адзін ледзяны свет, які касмічны карабель зможа назіраць зблізку ў канцы 2020-х ці 2030-х гадоў. Каманда Ingenuity загружае канчатковыя дадзеныя з марсіянскага верталёта. Місія скончана. Верталёт Ingenuity на Марсе здзейсніў свой першы палёт у красавіку 2021 года. 16 красавіка 2024 інжынеры НАСА атрымалі апошнюю порцыю дадзеных з карабля, і гэта азначае сабой апошняе заданне каманды. Аднак праца Ingenuity не скончана, паколькі ён застаецца на паверхні, збіраючы дадзеныя. А зараз інжынеры НАСА нацэліліся на новую місію пад назвай Dragonfly. Гэта новы верталёт, прызначаны для Тытана, спадарожніка Сатурна. Калі Ingenuity адправіўся ў свой першы рэйс, ён стаў першым караблём з рухавіком, які здзейсніў палёт на іншай планеце. У суме ён здзейсніў палётаў працягласцю на 128 хвілін і пераадолеў 17 кіламетраў. Ён мае вельмі вялікія лопасці для дасягнення пад'ёмнай сілы ў тонкай марсіянскай атмасферы і выдатна паказаў сябе, забяспечваючы інфармацыю для марсахода Perseverance, які працаваў паблізу. На жаль, апошняя даволі цвёрдая пасадка пашкодзіла лопасці, і ён не змог лётаць зноў. Цяпер ён знаходзіцца на аэрадроме ў раёне Марса, які зараз называецца Валінор Хілс. Каманда дала гэтаму раёну такую мянушку ў гонар апошняй рэзідэнцыі несмяротных з уладара пярсцёнкаў. Паколькі Ingenuity зараз не можа лётаць, каманда адправіла абнаўленне праграмнага забеспячэння, каб даць яму магчымасць працягваць збор дадзеных, нават калі марсаход Perseverance, які патрэбен для сувязі верталёта з зямлёй, недаступны. Гэта будзе азначаць, што Ingenuity будзе прачынацца кожную раніцу, правяраць працаздольнасць непалётных сістэм, рабіць каляровыя здымкі паверхні і запісваць тэмпературу. Каманда лічыць, што такія доўгатэрміновыя дадзеныя могуць дапамагчы ў даследаваннях марсіянскага надвор'я і таксама дапамагчы будучым даследчыкам. Гэта доўгатэрміновая мэта кампаніі Ingenuity, і ён здольны захоўваць дадзеныя на працягу 20 гадоў. А калі адбудзецца збой сістэмы ці батарэі, дадзеныя ўсё роўна будуць надзейна захаваны.
Аднак адзіны спосаб атрымаць дадзеныя – гэта выкарыстаць іншы аўтаномны карабель. Поспех інжынюці праклаў шлях да новай эры даследавання планет. Далей ідзе місія Dragonfly на спадарожнік Сатурна Тытан. Агульны кошт праекта складае $3,3 мільярда за ўвесь час яго існавання. Ён стане 4-й місіяй у праграме NASA «Новыя рубяжы». Зонд будзе кіравацца цэнтрам касмічных палётаў імя маршала NASA. Плануецца, што Dragonfly прыбудзе на месца ў 2034 годзе. Яго місія будзе заключацца ў наведванні некалькіх месцаў і адбора проб мінералаў для пошуку хімічных працэсаў. Ён таксама будзе шукаць хімічныя прыкметы, якія паказваюць на жыццё на аснове вады або ілі вугляродаў. У адрозненні ад інжынюці яго лопасці такога ж памера, як у дронаў на зямлі. Атмасфера на Тытане падобная да зямной, таму няма неабходнасці ў звышвялікіх лопасцях. Новы сонечны ветразь NASA ўжо запушчаны і разгорнуты. Сонечныя ветразі – загадкавы і велічны спосаб падарожнічаць па касмічным заліве. У аўторак 23 красавіка ракета Rocket Lab Electron запусціла новую удасканаленую кампазітную сонечную парусную або ветразную сістэму NASA. Мэтай праекта з'яўляецца праверка разгортвання вялікіх сонечных ветразяў на нізкай калязямной арбіце. І ўжо ў сераду 24 красавіка NASA пацвердзіла, што яны паспяхова разгарнулі 9-метровы ветразь. У 1886 годзе быў прыдуманы аўтамабіль. У 1903 годзе людзі здзейснілі свой першы палёт на рухавіку. Усяго праз 58 гадоў людзі здзейснілі свой першы палёт у космас на борце ракеты. Ракетная тэхніка істотна змянілася з-за стагоддзя. Зараз у нас ёсць цвёрдае і вадкае ракетнае паліва, іённыя рухавікі і сонечныя ветразі, а таксама новыя тэхналогіі ўжо на падыходзе. Сонечныя ветразі ўяўляюць сабой асаблівую цікавасць, паколькі яны выкарыстоўваюць сілу сонца ці зорнага святла для перамяшчэння зонтаў у космасе. Іаган Кеплер, вядомы ў вобласці руху планет, упершыню выказаў здагадку, што сонечнае святло можа выкарыстоўвацца для руху касмічных караблёў у 17 стагоддзі ў сваіх працах пад назвай «Сомніум». Аднак нам прыйшлося пачакаць да 20-го стагоддзя, перш чым расійскі навуковец Канстантин Циалковскі выклаў прынцып таго, як насамрэч могуць працаваць сонечныя ветразі. Карл Саган і іншыя члены планетарнага таварыства пачалі прапаноўваць місіі з выкарыстаннем сонечных ветразяў у 70-е і 80-е гады. Але толькі ў 2010 годзе мы ўбачылі першы практычны карабель з сонечнымі ветразямі пад назвай «Ікарас». Ідэя сонечных ветразяў даволі простая для разумення, калі зыходзіць з ціску сонечнага святла. Ветразі размешчаныя пад такім кутом, што фатоны удараюцца аб ветразь і адскокваюць ад яго, пхаючы касмічны карабель наперад. Вядома, для паскарэння касмічнага карабля з дапамогай святла патрабуецца шмат фатонаў. Але гэта вельмі эфектыўная рухальная сістэма, якая не патрабуе цяжкіх рухавікоў або паліўных бакаў. Такое памяншэнне масы палягчае паскарэнне сонечных ветразяў пад дзеяннем сонечнага святла. Але памеры ветразяў абмежаваныя матэрыяламі і канструкцыяй балак. NASA працуе над гэтай праблемай з дапамогай тэхналогіі сонечнай ветразнай стралы наступнага пакалення. Іх удасканаленая кампазітная сонечная ветразная сістэма выкарыстоўвае CubeSat для тэставання новай канструкцыі падтрымкі кампазітнай стралы. Ён выраблены з гнуткіх палімерных і вугляродных валокнаў і ўяўляе сабой больш цвёрдую і лёгкую альтэрнатыву апорным канструкцыям. У сераду 24 красавіка NASA пацвердзіла, што іх CubeSat дасягнуў нізкай калязямной арбіты і ўжо разгарнуў 9-метровы ветразь. Цяпер яны ўключаць зонд. Каб разгарнуць ветразь плошчай 80 квадратных метраў, спатрэбілася каля 25 хвілін. Калі умовы будуць прыдатнымі, яго нават можна будзе ўбачыць з зямлі.
І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Паколькі гэты выпуск 60, то вось вам крыху статыстыкі. У сярэднім адзін эпізод праслухоўваюць 140 разоў. 41% слухачоў з Беларусі, 21% з Польшчы і 7% з Грузіі. Вітанне тым, хто слухае падкаст у ЗША, Германіі, Літве і іншых краінах. Пачынаючы з першага эпізода, які выйшаў у кастрычніку 2022 года, кожны эпізод быў для мяне неверагодным падарожжам. І тое, што вы слухалі мой падкаст, давала мне сілы і матывацыю працягваць рухацца наперад. Аднак пасля 60 эпізодаў падкасту я прыняў рашэнне зрабіць перапынак. Гэтае рашэнне было няпростым, але я адчуваю, што мне трэба крыху часу, каб адпачыць і перазарадзіцца. Асаблівая падзяка маім патронам. Дзякуй за вашую падтрымку, гэта сапраўды вельмі натхняе мяне. Час ад часу я буду нешта посціць у сацыяльных сетках падкаста. Таму заставайцеся на сувязі, спадзяюся, хутка пачуемся.